Якая музыка, якая цішыня, якое дзіўнае палёта адчуванне, то, мабыць, Бог нябёсаў музыку наняў, каб мілавацца непаўторнасцю і вамі. Якія лініі і вашых плеч авал, якое шчасце з імі быць і сёння блізу. Ці не з такіх калісь да Вінчы маляваў і тую самую красуню Мону Лізу. Якая музыка, чуллівая, іграй, і вершы зноўку, і сюжэт ужо не новы, і нашы душы адвядзі за небакрай у абнадзейна непрамоўленыя словы. Хвалюе душы з цішынёй віяланчэль, і не канчацца ноты тыя ўсе малілі, і не адвесці нам пагляды ад вачэй, і перайсці, не перайсці чырвоных ліній. І дырыжор, нібыта вечнасці анёл, каханне тое раздзяляе ў поўнай меры. Хай кажа музыка, што я не апавёў жанчыне той, яднанай музыкай в партэры. Якая музыка, нябёсаў пектараль, ад спраі слоў тых непрамоўленых іграе. Іграй жа, музыка, багоўная, іграй, паміж бязмоўнасцю вялікай той і раем. Якая музыка ахутала душу, і ў свет забыты і знявераны гукае. Якая музыка, вазьму і напішу, якая муза і каханая, якая.